прафесіі, журналістам з вялікай літары. Журналістаў наогул, любога журналіста, забіваць нельга, яго нельга катаваць альбо караць за яго прафесію. Я думаю, вот менавіта такая позиция подштурхнула наогул международную журналистскую супольность до проявы солидарности. Добрый день, это Радио Свобода, Олег Груздзіловіч. Мы вядзем наўпроставы рэпартаж з паўночных могілкаў менскіх, дзе вось зараз у 12 дакладна пачалася такая акцыя ушанавання памяці Павла Шарамета, журналіста беларускага, які загінуў у Киеве дакладна год таму. І вось уже зараз якраз пачала такую жалобную маленькую акцію. Жанна Літвіна, колішній старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў, па закліку якой, уласна кажучы, тут і сабраліся людзі, каб ушанаваць памяць Павла Шарамета. І Жанна адразу сказала, што журналістаў забіваць нельга, і што дараваць да злачынства немагчыма. Мы зараз паслухаем Жанну Літвіну. Нема, врэшце рэшт, ні адной версіі, матываў, чаму гэтае злачынства здзейсненае. І зноў-такі ў той справаздачы прагучала, што афіцыйнае следства украінскае павінна пагадзіцца на міжнародную незалежнае расследаванне. Я думаю, што наш прафесійны абавязак падтрымаць гэтую прапанову і проста далучыць свае галасы да гэтага патрабавання. Мне вельмі імпануюць таксама ў інтэрв'ю словы Сейгілі Мусаевай Баравік, это галоўны рэдактар украінскай «Праўды» інтэрнэт-выдання. Яна таксама настойвае, выказваецца за аднаўленне, няхай пасмяротна, але грамадзянства, беларускае грамадзянства для Паўла. Это зноў-такі для нас з вами тэма. Мы не можам замоўчваць, мы павінны пра гэта гаварыць. Ну, я думаю, што гэта з гэтай трагедыі звязаны яшчэ адзін факт, відаць, мы з такім не сутыкаліся. Пазіцыя самога Парашэнкі, украінскага прэзідэнта. І сустрэча з калегамі Паўла, сустрэча са сваякамі Паўла. Яго словы пра тое, што ён возьме пад сваю увагу, пад свой кантроль далейшае расследаванне. У нас ёсць свой беларускі досвед. Мы таксама ўсе з вами былі сведкамі выказвання беларускага прэзідэнта пасля знікнення Зміцера Завадскага. Прайшло 17 гадоў, нічога не мяняецца. Значит, прымусіць кіраўнікоў дзяржавы адказваць за свае словы. Это наш абавязак, это наша зброя, это тое, чым мы можам займацца. Ну і яшчэ з успамінаў пра Паўла Шарамета памятаю адну з цытатаў, што Павел быў тым чалавекам, які лічыў, што праўда можа змяніць кардынальна сусвет. Нам патрэбная праўда. Это самае на сённяшні дзень асноўнае і самае галоўнае. Ну а ўсё астатняе мы салідарныя, мы памятаем Паўла, і у нас ёсць яшчэ і свая трагедыя, это лёс Веранікі Чэркасавай. Пакуль застаюцца без кропкі усе гэтыя трагедыі, трагічныя выпадкі, мы не можам маўчаць, мы не можам спыняць сваю працу, свае расследаванні і не можам спыняць пісаць пра нашых калегаў. Я б хацела, каб сёння тыя, хто ведалі Паўла, таксама далучыліся і сказалі хаця б некалькі словаў. Ну, канешне, з гэтага, відаць, варта было пачаць наш сёння нізкі паклон і Людміле Станіслаўне, мамке Паўла, усім яго родным, усім яго блізкім, калегам, усім тым людзям, якія па жыцці былі побач з ім, якія шанавалі, якія любілі, паважалі Паўла. Нагадаю, гэта была Жанна Літвіна, колішні старшыня Бажу, Беларускай асацыяцыі журналістаў, на заклікі якой сюды прыйшлі журналісты і іншыя людзі, каб выказацца пра Паўла Шарамета. Вось такі, што Жанна згадала пра маці Паўла Шарамета. Па планах, наколькі вядома, яна, Людміла Станіслаўна Шарамет і сын Мікалай Паўла і дачка Елізавета мусілі прыйсці сюды раніцай, каб прыбраць магілку і мяркуючы, потому што тут прыбрана сапраўды, яны хутчэй за ўсё тут былі. Тут стаяць кветкі ад украінскай амбасады, блакітна-жоўтыя, а таксама чырвона-белыя кветкі, гваздзікі, відаць, это ад беларусаў,
якія прыходзілі сюды да Паўла Шарамета. Свежыя ружы, іншыя кветкі. Магіла Паўла Шарамета прыбраная. Вядома, вось ад маці Паўла помнік ужо яму падрыхтаваны. Ну, яшчэ не усталявалі яго, але это неўзабаве адбудзецца. Жанна Літвіна казала пра тое, што дагэтуль няма пэўнай версіі забойства Паўла Шарамета, следства якой вядзецца ва ўкраіне ўжо год. Дае вельмі мала інфармацыі, там сцвярджаецца, што ёсць асноўная версія, звязаная з прафесійнай дзейнасцю, але не адмятаюцца і версіі другія, якія дакладна ніхто не сказаў. І гэта вот якраз ёсць нагода для журналістаў, для, у тым ліку, тых, хто вядзе незалежнае расследаванне, каб весці сваё расследаванне і дамагацца праўды. Вось зараз Олег Залеўскі з Белсату взяў слова і вымаўляе, мы его паслухаем. Перашкаджаюць рэальнаму следству Паўла Шарамета людзі ва ўладзе, сёння ва ўкраіне. Мы все ведаем, што дагэтуль людзі перашкаджаюць даведацца нам праўду. Людзі ва ўладзе тут, нашай, беларускай. Вось. І яно трошкі дэматывуе, хочацца апускаць рукі. Вось. Але я думаю, што акурат ёсць як бы пасланне, што трэба вось акурат у гэтым ключе працаваць. Конечно, можна казаць пра пафас, што так, што вот праўда перад усім, вось, і дзеля праўды гэтай працаваць. Я тут хачу хутчэй пра псіхалагічны аспект. Шматляецца гэтым словам. А любая которая другое, так, читача. И не повезло, это правда, так. Сам факт, что рассказываем про то, что отбывается, и куда можно сходить, слушать музыку и так далее. Вот. Думаю, тут самое важное, что протягивать, откинуть этот страх. И я закликаю аккурат журналистов, которые пришли на хвалі 2000-х годов, которые пачалі цікавіцца актыўна медыямі, таксама у 2014 годзе, калі падзеі на Майдане адбываліся, і як вынік пасля, так, як вынік пасля падзеі, які адбыліся з Паўлам, што гэта круто, так, гэта круто, але гэта неабходна, і калі ўжо ў гэтай прафесіі, то выбару няма. Вось. І Павел акурат умеў псіхалагічную, скажем так, эту матывацыю, так, данесці да маладых калегаў, і ён вельмі любіў працаваць з маладымі журналістамі. Пра свой пазітыўны настрой заўсёды, пра свае нейкія ідэі, пра сваю усмешку, пра свае жарты. Вось. Вось. Так што, Павел, будзем памятаць цябе такім. Ну і старацца далей несці. Далей несці праўду. Дзякуй. І гэта быў Олег Залеўскі з Белсату. Вось ён в сваёй прамове казаў слова «правда». Пачала цытаванне Паўла Шарамета. Жанна Літвіна, яны казалі пра тое, што Павел лічыў крытэрыям сваёй працы журналісцкай менавіта праўду. І дамагаўся, думаў, што правда мусіць вельмі брыдка змяніць бачыць свет. толькі 10 журналістаў Беларусі, якія прыйшлі. Мы Сходзіць, па маёй думке, цэлая эпоха. Вельмі брыдка бачыць, што толькі 20 беларусаў прыйшлі праз год правесці эпоху. Шарамет — гэта эпоха. Зусім маленькі, памятаю, як яны ходзілі гэтую мяжу Беларусі. Эпоха ходзіць. Эпоха вялікая, і мне вельмі шкада, што мы зараз не бачым беларусаў, якія павінны стаяць тут побач з намі, побач з журналістамі, якія прыйшлі. Яны зараз выконваюць працу, але ж яны прыйшлі. Гэты чалавек прайшоў праз усё маё жыццё.
я памятаю першыя рэпартажы, усе рэпартажы. Гэта эпоха. І на жаль, вельмі мне брыдка бачыць, што вось усе беларусы, якія прыйшлі сёння. Можа, прыйдуць пазней, але ж я уражен. Вот что я хотел сказать. Нагадаю, мы знаходимся на паўночных могілках. Вот этот человек с Бобруйску, он зараз сказал, адкуль ён, но он так и не назвал свое прозвище. Тут проходит такая акция ушанавання памяти, гадавины смерти, забойства Павла Шарамета. Сегодня у Киеве раніцай у 8 гадзінаў прайшла довольно шматлюдная акция. Там люди собрались, больше за 100 человек собрались на перакрыжаванні вуліц Хмельницкого и Франка, где якраз адбыўся выбух аўтамабіля Павла Шарамета, где он загинул. И яны трымалі расцяжку, хто вбив Павла, и іншыя расцяжкі, і яны прайшлі шляхам пешкам от этого места до СБУ, это службы бяспекі Украины, и администрации президента с петицией, каб расследование справы об забойстве Шарамета было завершено, и каб были знойдены нарэшце забойцы. А на ходниках писали фарбой, хто вбив Шарамета. Так само позначали на будинках, что год минул без Шарамета. То бок вот это забойство Павла Шарамета застаецца вельмі резонансным в Украине, магчыма в Беларуси меньше такого резонансу, але вось мы бачим, что тут есть люди, якія памятаюць про Павла. Вот еще одна журналистка вышла и будет говорить про Павла. Павел Шарамет для меня это, помимо того, о чем уже сказали, и человек с такой безумно открытой улыбкой, человек, который к себе располагал сразу. Он является еще таким связующим звеном Беларусь, Россия, Украина. И человек, который мог и умел говорить о сложных темах, который самим собой показывал, как это важно поддерживать друг друга, как это важно оставаться людьми во всех ситуациях, когда война и когда очень сложные вещи происходят в странах, и когда тебя с одной стороны хотят уже убрать, но он оставался человеком и оставался этим примером для других, чтобы быть и журналистом с большой буквы, и человеком с большой буквы, и, наверное, человеком, который, может быть, не специально, но сумел показать, что можно жить в каждой стране, иметь друзей в каждой стране и профессиональный свой долг исполнять в каждой стране так, чтобы потом о тебе помнили, с тобой считались. И, к сожалению, возможно, именно поэтому убили. Убили страшно, безумно, абсолютно нелепо, потому что то, как это произошло в прошлом году, это так... В это поверить было невозможно. Не только потому, что это смерть, а потому, что это таким образом произошло. И, конечно, очень важно добиться теперь всем, и это не только... Это вызов всем людям, и это вызов журналистам, но это вызов всем, потому что всем, кто говорит правду, все, кто готов говорить правду. И все, кто будет продолжать говорить правду, это такой вызов добиться расследования, добиться этой правды, и наказать виновных, и показать, что так не может быть, просто потому что это бесчеловечно, и это никто не принимает. Я думаю, что сегодня многие вспоминают Павла. Я россиянка, и именно поэтому я сейчас вышла, чтобы не было так, что только белорусы сейчас помнят. Мы видим здесь, что были представители посольства Украины. Это тоже очень важно. В Украине сегодня проходят мероприятия какие-то. Но главное помнить и действовать. Говорить об этом, писать об этом, напоминать об этом и требовать ответа от всех. И не бояться этого делать, кто бы ни был с этим связан. Извините, что не складно, я, тем более, когда так много журналистов, я не журналист, я занимаюсь правами человека, но я хочу сегодня вспоминать человека. Я хочу помнить человека и хочу, чтобы этот человек остался в нашей памяти и в жизни, чтобы он был таким примером дальше.
з паўночных могілкаў, дзе зараз адзначаюць гадзіну смерці Паўла Шерамета. І мы радыёсвабода вядзем цільнапроставы рэпартаж. Толькі што праваабаронца з Расіі згадвала пра Паўла Шерамета. Дарэчы, тут ёсць уже прыехала дэлегацыя яка з вясны выйшла, каб сказаць колькі словаў пра Паўла Шерамета. У гэтым годзе у свеце загінула столькі-то праваабаронцаў. І гэтыя лічбы растуць. І гэта не толькі тыя рэгіёны, дзе ідуць адкрытыя войны, адкрытыя канфлікты. Гэта тое, што стала паўсядзённасцю і вось у нашым паўсядзённым працоўным нават жыцці. Сышоў не стала Дзімы Завадскага. Праз час не стала Вераніку Черкасову. Гэта не толькі ў Беларусі, гэта адбываецца в Украіне, адбываецца ў Расіі. Казалася, там страхі, якія ёсць журналістаў, страшуюць, потому што гэта жыццёвы выбор. Разумееш, што ты не абслугоўваеш кагосьці, ты выконваеш вельмі важную функцыю ў грамадстве, функцыю данясення праўды да грамадства, выяўлення гэтай праўды, вельмі часам з вялікай рызыкай для ўласнага жыцця, так як гэта адбылося з Паўлам. І мне б хацелася, каб вось журналісты пераадольвалі гэты страх, пра які казалася, потому што пераадольвалі гэтага страху. Гэта фактычна спыненне вот гэтага шэрагу забойстваў. Гэта абарона яшчэ і сябе, сваіх калегаў, пераадольванне страху, пераадольванне страху нават гаварыць пра сапраўдныя прычыны таго, што забеганне. І гэта журналісцкай супольнасці ў краіне, у свеце. Таму існуюць вось гэтыя моцныя журналісцкія арганізацыі, праваабарончыя арганізацыі, таму што паўстала пытанне ў тым, што не толькі спрацаваць гэтыя прафесіі і прадстаўнікоў гэтай прафесіі трэба бараніць. І журналісты, і праваабаронцы мусяць включацца і быць узаемнымі абаронцамі. Паўла мы бачылі не так даўно да смерці. Гэта былі, у нас была сустрэча ў Вільні са спецдакладчыкам па правах чалавека Міклашам Харасці ў студзені 16-го года. Павел прыехаў, ён быў вельмі вясёлы, ён быў вельмі пазітыўны. І асабіста для мяне вот это вельмі важны момант. У мяне быў дзень народзінаў, і ён сказаў: Таня, а ты думал, что я забыл? Я тебе, как ты ведал, что я не забыл, я тебе прямо оттуда, с Киева, привез цукерки. А что не побег вот тут, это вот эта человечная, вельми увага до таких простых речаў, якія потым узгадваюцца як глыбокая чалавечая прыхільнасць. Павел, дзякуй. Ты непаўторны, я нават не ведаю. Сколько мы все стратили, калі не стало тебя. Гэта была праваабаронца Тацяна Равяка з вясны. Вона заклікала беларускіх журналістаў і іншых журналістаў не баяцца шукаць праўду пра гібель Паўла Шерамета. Таксама згадала свае ўспаміны пра яго, пра ягоныя выдатныя якасці чалавечыя, то, як ён любіў сяброў, даражыў імі, падтрымліваў сяброўскія сувязі і ніколі пра іх не забываў. Тым часам у нас тут вот крыху пабольшала людзей на нашай акцыі. Прыйшла Святлана Завадская са сваім мужам. Нагадаю, Зміцер Завадскі, калега Паўла Шерамета, знік у 2000 годзе не гвалтоўна. Гэта злачынства дагэтуль не разгаданае.
хаця б нібыта пакараныя людзі, якія да яго датычныя, але ў Беларусі шмат хто мяркуе, што насамрэч з метра завадскага аператара Павла Шарамета забілі. Да этого может быть датычная ўлада, і гэта расследаванне пакуль не расследавана, не закончена. Вось прыкладна тое самае адбываецца зараз з расследаваннем Павла Шарамета. І вось Святлана Завадская, она была на пахаванні год таму і зараз прыйшла таксама, каб аддаць даніну памяці Павлу Шарамету. Ён шмат вельмі рабіў для того, каб расследаванне справы аб апыненні Дмітра Завадскага не было забытае, не было спыненае, каб было знойдзена праўда пра гэта злачынства. Да апошняга ён цікавіўся гэтай справай на старонках інтэрнэт-выдання «Белпартызан», якую ён заснаваў, якое дзейнічала фактычна дзякуючы яму ягоным намаганням. Заўсёды з'яўляліся матэрыялы, чарговыя справаздачы, апошнія самыя звесткі пра эту справу ды пра справы іншых зніклых у Беларусі. Ну вось зараз так сумна атрымалася, што фактычна Павел Шарамет сваёй справай дапоўніў шэраг вось гэтых невысветленых, нерасследаваных забойстваў. Нагадаю, Павел Шарамет быў забіты дакладны год таму, 20 ліпеня 2016 года ў Кіеве. Ён раніцай сабраўся ехаць на радыё, адкуль ён вёў ранішнія эфіры, сеў у свой аўтамабіль і, не праехаўшы некалькіх дзесяткаў метраў, аўтамабіль быў взорваны. Як потым заявіла следства, была пад днішча аўтамабіля закладзеная выбухоўка да 600 грамаў трацілава, у трацілавым эквіваленце, так сцвярджае следства. Але хто менавіта это зрабіў, дагэтуль не высветлена. Хаця вельмі хутка з'явіліся кадры начной здёмкі, дзе бачна жанчына і мужчына, якія меркавана якраз закладвае эту бомбу. Зараз мы паслухаем наступного прамоўцу. Я, для тых, хто не ведае, кінарэжысёр Віктор Дашук. У пачатку 2000-х я здымаў фільм пра Павла Шарамета. Помню яго словы, што забойствы будуць працягвацца, але у больш жорсткай, у больш подлай форме. Тады неяк гэтым словам мусіць трэба было нейкую такую увагу надаць унутрана, хаця б сэрцам. Але чалавечая псіхіка такая, што не думаецца пра горшае, хочацца ўсё ж такі, каб было сонца вакол цябе, былі усмешкі людзей, былі прыгожыя жанчыны, была справядлівасць, была адказнасць. На жаль, вось пад гэтым небам усё тое, што я зараз спрабаваў абазначыць, практычна няма. Самае галоўнае, што людзей, падобных Паўлу, практычна на сённяшні дзень на Беларусі практычна няма. Усё вырадзілася, куды яно дзелася, наш імпэт,
наше жаданне нешта змяніць, нешта сказаць больш праўдзівае, выступіць супроць той небяспекі, якая пагражае не толькі кожнаму асобнаму чалавеку, яна пагражае існаванню краіны. Можна доўга казаць. Людзей, якія выбіраюць благородства, выбіраюць праўду, выбіраюць надзею, што другія людзі будуць такімі ж праўдзівымі, такімі ж адказнымі. На вялікі жаль, можна паўтараць гэтыя словы без конца. Я таксама ў першай прафесіі, да, і цяперашні журналіст. І ўжо многа гадоў прайшло. Многа часу, як мы змагаемся за волю, павінен за шкодай у сэрцы канстатаваць, што наше жаданне пайсці па той дарозе Паўла, яно практычна для многіх скончылася ўжо даўно. Колькі б слоў не казаў, жыццё не вернеш. Але асабіста мне яно дае магчымасць пачуцця, што ты не адзінокі, таму што нават мёртвыя яны трымаюць цябе, бо частинка іхняй мужнасці, яна перадаецца праз часы, праз адлегласць, праз час. І я магу толькі сказаць одну фразу, якую я паўтараю даволі часта на такіх вось падзеях, як наша сённяшняя сумная падзея. Клод Мане, мастак французскі, трошки зблитав я наадварот Едгар Мане. А Едгар Мане сказав на похованні свого наставника Клода Мане фразу, яка як быццам бы з простых слоў складаецца, але яна настолькі па сутнасці падыходзіць да гэтага чалавека, да сябра, да журналиста. Он сказал такие слова: он был более велик, чем мы о нем думали. Я думаю, что эта фраза, она цалком подходит до сутности життя Павла. Низкий поклон тебе, Павел. Мы помним тебе, мы протягиваем твое життя у своих учинках. Хай пухом тебе будет белорусская земля, для якой ты отдал свое практично юначе життя. Низкий поклон тебе. Гэта быў Віктор Дашук, вядомы рэжысёр, дакументаліст беларускі. І ён прыйшоў сюды на акцыю памяці Паўла Шарамета, якая праходзіць на паўночных могілках Мінска. Тут сабрались, скажем так, некалькі десяткаў чалавек, журналісты, калегі Паўла,
прадстаўнікі грамадскасці. Вось нядаўна прыйшла Святлана Завадская з мужам. Фактычна, я сказал бы так, што Віктор Дашук выступіў ад імя всіх майстроў мастацтва. Ён, можна сказаць, уратаваў іх гонар тых, хто год таму шмат людзей прыходзіла на развітанне з Паўлам, якое адбывалася у праваслаўнай царкве на Каліноўскага. Але тады шмат было і мастакоў, і дзеячаў культуры, і палітыкаў. Вось сёння гэтых людзей не бачна. Хаця падыходзяць людзі ще з кветкамі, новыя, вот я бачу твары. Збольшага людзей не шмат, і вот пра гэта казаў у тым ліку Віктор Дашук. Ён выказваў словы жалю, што забывае Беларусь пра Паўла Шарамета, верагодна, мяркуючы па сённяшняй акцыі, забывае ці не знаходзіць часу, каб асабіста прыйсці і аддаць даніну памяці этому чалавеку. Віктор Дашук пра яго адзываўся вельмі добра, вельмі станоўча. І ён мяркуе, што Беларусі яшчэ да канца і не асазналі тое, што рабіў Павел Шарамет, і што ён здымаў, што ён пісаў, якая для этого важнасць ёсць. Нагадаю, Павел Шарамет – это вядомы і беларускі, і расійскі, і украінскі журналіст, грамадзянін Беларусі, нараджэнец Беларусі, якого ў 2010 годзе беларускія ўлады пазбавілі грамадзянства. Ён да канца адстойваў дэмакратычныя погляды, змагаўся за дэмакратыю Беларусі. Пасля таго, як у 1995 годзе, четвертом годзе прыйшоў да ўлады Александр Лукашенко, ён спачатку супрацоўнічаў, працаваў на дзяржаўным тэлебачанні і ў тым ліку здымаў рэпартажы пра палітыку, пра Александра Лукашенко, шмат каментаваў ягоную палітыку, але потым мусіў сысці з дзяржаўнага тэлебачання з-за меркаванняў цэнзуры. Узначальваў газету беларускую дзелавую газету, шмат пісаў вельмі крытычных матэрыялаў пра беларускую ўладу. Адначасова працаваў на расійскім тэлебачанні, узначальваў бюро расійскага тэлебачання ў Беларусі. І вось тады адбылася тая падзея, пра якую згадаў тут адзін выступоўца, калі Павел Шарамет разам са Змітром Завадскім зрабілі сюжэт пра беларуска-літоўскую мяжу, якая фактычна ніяк не ахоўвалася, і праз яе маглі праязджаць і кантрабандысты, ці іншыя людзі, злаўмыснікі. І пасля вот этого сюжэту Павел быў арыштаваны, як і Зміцер Завадскі адбыў нейкі час у ашмянскім ізалятары, а потым асуджаны да умоўнага пакарання і мусіў сысці ўжо, з'ехаць з Беларусі хутка. Ён паехаў працаваць у Расею. Там его спачатку вельмі бліскуча складалася журналісцкая кар'ера. Ён працаваў на расійскім тэлебачанні, у тым ліку вёў аналітычныя перадачы. Але ўлада тым часам в Расіі змянілася. Прыйшлі іншыя людзі, з якімі Павел Шарамет не нашоў узаемадзеяння. В канцы сваёй кар'еры ў Расіі ён працаваў у часопісе «Аганёк» і адтуль ужо з'ехаў ва Ўкраіну, і там выявіўся як бліскучы журналіст, які пісаў, вельмі актыўна каментаваў падзеі ва Ўкраіне, вёў рэпартажы, радыёрэпартажы і іншыя. Ну і вось следства, якое зараз расследуе забойства Павла Шарамета, сцвярджае, што менавіта прафесійнае
версія ёсць асноўнай, але шмат хто в краіне у гэтым сомневается. Кажуць і пра расійскі след, і пра беларускі след, но это все версіі пакуль нічым не падмацаваныя. Людмила Станіславовна Шеремет, маці Павла Шеремета, вось у недавнім інтэрв'ю, сённяшнім інтэрв'ю Радыё Свабода сказала, што не верыць фактычна у расійскую і беларускую версіі, не мае падстаў думаць пра этой версіі як пра асноўныя, думае, што карані вось таго, што адбылося з Павлам, знаходзіцца ва ўкраіне, і вельмі здзіўляецца таму, што справа дагэтуль не расследавана і няма праўды пра гибель Павла Шеремета. Але афіцыйна лічыцца, што расследаванне працягваецца. Ну, мы заканчиваем наш репортаж. Тут еще приезжают люди. Мы не ведаем, кто это. Но они приезжают с кветками. Тут мусила приехать. По звестках мусила приехать жонка Алена Притула, пробачьте, з Києва. Ну, покуль мы их тут не бачим. Ну, акция уже заканчивается. Про Павла Шеремета было сказано шмат теплых слов, ну и выказано меркаванне, что расследование мусіць працягвацца, и до его мусіць далучацца журналисты, незалежныя журналисты, якія мусяць шукаць правду гэтага злачынства. Гэта быў Олег Груздзіловіч, Радыё Свабода. Мы вели рэпартаж з паўночных могілак у Менску. Просім прабачэння за нейкія тэхнічныя праблемы. Гэта з-за тэхнічных праблемаў такі перабою карцінкі атрымліваліся. Вось на гэтым даволі развітацца. Заставайцеся са свабодай.